Ці ведаеце вы, што 5 чэрвеня адзначаецца дзень памяці Ефрасіні Полацкай, духоўнай заступніцы Беларусі. Яна пабудавала Свята-Ефрасінскі манастыр, яшчэ дзякуючы ёй майстар Лазар Богча 865 гадоў таму стварыў крыж, які сёння называецца крыж Ефрасіні Полацкай. Святыня, на жаль, страчаная, але ў Беларусі створана яго рэпліка. Ефрасіня Полацкая, унучка Усяслава Чарадзея, памерла ў 1167 годзе падчас паломніцтва ў Іерусалім. Пасля яе парэшткі мошчы былі перавезеныя ў Кіеў, дзе захоўваліся ажно да 1910 года, калі ўрэшце былі вернутыя на радзіму. Для Беларусі гэта стала сапраўдным святам. Але з прыходам саветаў у 1920-х годах яе мошчы знаходзіліся ў Віцебскім краязнаўчым музеі. Толькі ў 1943 годзе вернікі падчас нямецкай акупацыі вярнулі іх у манастыр, дзе і сёння можна да іх прыйсці і пакланіцца, і памаліцца пра тое, пра што вам найбольш баліць.